Беларускае кіно з'явілася в непросты час. Новая краіна, новае грамадства, новыя ідэалы. Разам з намі яно зведала прагрэс. Разам з намі перажыло страшныя гады, поўныя пакут, болю, жаху. Каб выжыць, каб вынесці з гэтага вопыт і непахісную прагу да жыцця. Каб ствараць, каб радавацца, каб сумаваць, каб смяяцца, каб думаць. Каб врэшце знайсці свой стыль, сваё месца, свой гонар. Беларускае кіно 95 гадоў разам з намі.